4-я ўранку, сыходзячы снежань, пішу запытацца, ці чуешся лепей. Холодны Нью-Йорк, ды люблю, дзе жыву я, на Клинтон-стрит, музыка ўвечар чаруе. Я чуў, што будуеш дом невялікі, далёка ў пустыне. Жывеш вельмі сціпла, хай прага пісаць цябе не пакіне. Так, а Джейн знайшла кудзер тваіх валасоў, што даў ёй, а потым сышоў. Сказаў, што жадаеш забыць. Ці ты здолеў забыць апошні раз бачыў, ішоў ты разбіты, парваў на плячы сіні плашч знакаміты, чакаў цягнікі, а сустрэў толькі ветер. Без Лілі Марлен ты вярнуўся ў той вечар і зрабіў маю Джейн няўзнак трэскай жыцця. Пасля кінуў нядбайна, яна больш нічыя. Ты скраў спакой, як бязлітасны злодзей. Як жа згоду мы знойдзем? Вось прачнулася Джейн. І шле прывітанні. Ну што мне тлумачыць, мой брат, мой забойца? Ну што мне нарэшце дадаць? Магчыма, сумую, дарую, ды рады нам лёс даў шляхі аб'яднаць. А калі завітаеш, ці раней, ці пазней, ведай, вораг твой спіць, і свабодная Джейн. Дзякуй ты, з вачэй яе знішчыў журбу. Я і не спрабаваў, думаў, што не змагу. А Джейн знайшла кудзер тваіх валасоў, што даў ёй, а потым сышоў. Сказаў, што жадаеш забыць. З павагаю, Коэн.